Вызваліць ці не ў празе падчас форуму «Глобсек» абмеркавалі лёс беларускіх палітвязняў. Беларускіх партызан ён вызваліць? Не, вось давайте будем, таму толькі ліквідацыя рэжыма дазволіць нам іх вызваліць. Дзяржаўны пераварот. Старшакласнікаў будуць вучыць найноўшай гісторыі згодна з лукашэнкаўскай ідэалогіяй. Гэта сведчыць пра зачыненасць грамадства і такі нетаталітарны характар гэтага грамадства. Найлепшы дужаднік вольнага стылю ў гісторыі сусветнага спорту пайшоў з жыцця беларус Александр Мядзведь. Яго імя ёсць такі беларускі брэнд барацьбы. Кіраўнікі ды міністры замежных спраў краінаў Еўразвязу, Блізкага ўсходу і Паўднёва-ўсходняй Азіі. Агулам жа каля 2000 гасцей з 70 краінаў свету. У сталіцы Чэхіі завяршыўся міжнародны форум у справе бяспекі «Глобсек». Адна з панеляў канферэнцыі была прысвечана і Беларусі. У якім кантэксце на форуме размаўлялі пра нашу краіну, высвятляла Ірына Дарафійчук. Protecting Europe is first and foremost Europe's duty. Абарона Еўропы – гэта перш за ўсё абавязак самой Еўропы. Гэтак, выступаючы ў празе на форуме «Глобсек», заявіла кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен. На найбуйнейшым у Цэнтральнай Еўропе аналітычным форуме абмяркоўвалі і расійскае ўварванне ва ўкраіну, і вайну на Блізкім усходзе, і праблемы кібербяспекі да развіцця штучнага інтэлекту. Закранулі і беларускае пытанне. Одна панель была прысвечана ў тым ліку Беларусі тэматыцы ролі аўтакратычных рэжымаў як унутры Еўрапейскага Саюза, якія стаюць, на жаль, але і пагрозы, якія ствараюць аўтакраты суседзі Еўрапейскага Саюза. Павел Латушка падчас выступу на канферэнцыі «Глобсек» заклікаў еўрапейскія краіны выкарыстаць міжнародныя прававыя механізмы для прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці за злачынствы супраць чалавецтва. А галоўнае – працягваць стратэгію доўгатэрміновага ціску дзеля вызвалення палітычных вязняў і змены рэжыму ў Беларусі. Ніколі не было доўгатэрміновага ціску на рэжым Лукашэнкі. Заўсёды, я, прабачце, але я ведаю, з таго боку яшчэ кажуць, гэта прыводзіла да таго, што пазней ішлі нейкія эпізадычныя адлігі, якія прывялі да чаго, што зноў кожныя 5 гадоў мы прыходзілі ў тую зваротную кропку, якая была. А зараз гэтая зваротная кропка не тая нават, якая была раней 5 гадоў. Яна проста жудасная, яна пачварная. Пра шэраг знаных асобаў, якіх лукашэнкаўскі рэжым кінуў за краты, нічога не вядома ўжо больш як 5000 дзён. Сярод іх Мікола Статкевіч, Сергей Ціханаўскі і Максім Знак. Марыю Калеснікаву ў гомельскай жаночай калоніі абмяжоўваюць у атрыманні медычнай дапамогі. Паводле сведчанняў былых зняволеных, яна скардзіцца на здароўе і важыць 45 килограммов. Мария фактически голодает в колонии. Ей положена специальная диета, которую ей не предоставляют. То, что есть в таком тюремном меню, Маша есть не может. У нее ограничены средства для закупок в тюремном магазине. Сёлета ў жніўні Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні 30 палітвязняў, але рэпрэсіі не спыняюцца. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» толькі цягам ліпеня прынамсі 170 чалавек асудзілі паводле палітычна матываваных артыкулаў. В этом случае нужно использовать также и коммуникацию, дипломатические подходы, потому что именно для этого создана дипломатия, чтобы вести такие переговоры в любой ситуации, особенно когда это касается гуманитарных переговоров, а вопрос политзаключенных – это те самые гуманитарные переговоры, когда нужно спасать жизнь людей. Ціск на рэжым Лукашэнкі працягвае Польшча. Маршалак польскага сейму Шыман Галоўня заявіў, што Варшава можа адкрыць памежныя пераходы для павелічэння транзіту тавараў. Лукашенка ж дзеля гэтага мусіць вызваліць палітвязняў. Сёння Лукашенко не ідзе на рэалізацыю тых патрабаванняў, якія выставляе Варшава. Вось гэта канстатацыя факта на сённяшні дзень. Палітвязні яшчэ за кратамі таму, мяркуе палітолог, што дэмакратычныя сілы не маюць ні агульнай стратэгіі, ні інструментаў для іхнага вызвалення. А ў цэнтры ўвагі аб'яднанай Еўропы стаіць вайна ва ўкраіне, а не дэмакратыя ў Беларусі. Ірына Дарафійчук, Белсат. Пратэсты 2020 года знайшлі сваё адлюстраванне ў новых падручніках для 10 класу. Ацэнку гэтым падзеям на сустрэчы са студэнтамі выказаў Александр Лукашенко. Якім чынам дыктатары ягоныя памагатыя перафармулёўваюць найноўшую гісторыю, распавядзе Аліна Скрабунова.
Понятно. Одни ябаськи, как называют нас, собрались, все знают слова гимна. Пра падзеі 2020 года Лукашенко на дзень ведаў нагадаў студэнтам Віцебскага дзяржаўнага універсітэту. Паводле яго, беларусы хадзілі, цытата, толькі ў Менску і трошкі ў Віцебску. И вот они ходили, но когда мы их пугнули возле Дворца независимости, они поняли, что тут все, шутки закончены. Автоматы в руках, это уже дело. Но мы же ни у кого не стреляли. Выдержка до последнего. Сённяшнія абітурыенты не былі ўцягнутыя ў грамадскія працэсы з 2020 года, кажа дарадца Святлана Ціхановская ў пытаннях адукацыі і навукі Тацяна Шчыцова. Але, дзякуючы інтэрнэту, яны могуць атрымаць альтэрнатыўную інфармацыю. І я спадзяюся, што спадзеі Лукашэнкі на тое, што сярод студэнтаў і студэнтак ён бачыць адніх ябацік, што гэта такая же ілюзія, такой же яго фантазм, як та яго фраза, калі ён сказаў, ну мы ж ведаем, там 42 тысячи на пікі выйшлі. Падзеі з 2020 года трапілі не толькі на лінейку, але і ў падручнікі для 10 класаў. Мы обязательно там отразим события, они уже нашли там свое отражение 2020 года со всеми оценками, почему и кто хотел совершить те или иные, прямым словом назовем так, государственный переворот. Безусловно, там будут и события уже формирования Всебелорусского народного собрания, единый день голосования там найдет отражение. Замест прадметаў гісторыя Беларусі і сусветная гісторыя уведзены прадмет гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі. Летась гэты падручнік тэставаўся на вучнях 21 школы, а сёлета прызначаны для выкладання вучэбнай праграмы ва ўсёй краіне. Гэта вельмі такі сімптаматычны крок з боку складальнікаў гэтага падручніка, таму што гэта сведчыць пра зачыненасць грамадства і такі нетаталітарны характар гэтага грамадства. То бок адразу мы больше не можам марыць пра тое, што беларускія школы будуць сапраўды фармаваць крытычнае мысленне. Да барацьбы за свядомасць старшакласнікаў падключыліся рознага роду чыноўнікі. Гэтак галоўны судовы выканальнік на Гомельшчыне Дзмітрый Кухараў сустрэўся з вучнямі класу свайго профілю ў Калінкавіцкай гімназіі, а кіраўнікі розных міністэрстваў правялі заняткі ў класах паводле свайго профілю. Сегодня с утра ребята встретились не только с преподавателями, но и со спасателями. Уже тушили импровизированный пожар. Мы очень хотели бы, чтобы будущие выпускники выбрали правильный путь. Не только служение в службах МЧС, в подразделениях наших, но и выбрали иные профессии. Может быть, даже и рабочая профессия, которая сегодня очень нужна для развития экономики белорусского государства. Даць паглыбленыя веды так, але забяспечыць дзяржаву неабходнымі ёй кадрамі пры дапамозе профільных класаў наўрад ці ўдасца, лічыць настаўніца Аксана Акуневич. Я не думаю, что профильные классы допомагают закрывать кадровый голод, шчыра. Потому что профильный класс – это 10-11. Да моманту, калі яны пойдуць нават бакалавры 4 гады адвучыўся, это 6 год. За 6 год, пробачьте, может быть, ядерный выбух и земля скончится. Мы должны теперь учиться, не зевать и не лениться. Мы идем ведь в первый класс всей гурьбой веселой. Усяго за парты установаў сярэдняй адукацыі селі больш за 1 мільён вучняў. Упершыню школьны званок празвінеў для 105 тысяч першакласнікаў. Аліна Скрабунова, Белсад. У той жа час ад недахопу кадраў у некаторых школах Менску настаўнікаў пачатковых класаў пачалі прыцягваць да выкладання ў пяцікласнікаў. Пра гэта паведамляе выданне «Наша Ніва». Настаўнікі маюць выкладаць такія прадметы, якія вядуць у малодшай школе. Гэта матэматыка, мова і гісторыя. Рашэнне выкліканае дэфіцытам настаўнікаў. Паводле Think-Tanks, за апошнія 5 гадоў у Беларусі значна скарацілася колькасць настаўнікаў, больш за ўсё зменшылася колькасць выкладчыкаў замежных моваў, таксама паменіла настаўнікаў музыкі і спеваў, беларускай мовы і літаратуры. У той жа час колькасць школьнікаў за 4 гады вырасла амаль на 60 тысяч. На фоне гэтага Нацыянальны статыстычны камітэт паведаміў пра зніжэнне заробкаў працаўнікоў бюджэтных арганізацый, у тым ліку настаўнікаў. У ліпені сярэдні заробак упаў да 1794 рублёў. Рэальны заробак настаўнікаў паменшыўся на больш чым 7%, аднак у верасні чакаецца павышэнне заробкаў, дзякуючы росту базавай стаўкі.
Беларусы жывуць значна даўжэй, зазначае дэпутатка парламенту Ірына Касцевіч, але з гэткаю гучнаю заявай могуць не пагадзіцца беларускія мужчыны. У сярэднім пасля выхаду на пенсію іхны век доўжыцца ўсяго 1,5 года. Колькі насамрэч жывуць нашыя суайчыннікі, даведалася Кацярына Гардзеева. Міністэрству працы і сацыяльнай абароны ёсць чым ганарыцца. Упэўненая экс-кіраўніца ведомства і цяперашняя дэпутатка Ірына Касцевіч. Паводле чыноўніцы, з 1995 года сярэдняя працягласць жыцця ў Беларусі павялічылася амаль на 5 гадоў. Да, классно, стали люди жить дольше, только почему-то белорусов стало меньше на миллион. 10% населения мы потеряли. И мужчины у нас до пенсии дожили и сразу умерли. Ну, ничего страшного. Зато мы стали там, у нас коровы стали больше давать водой. Просто попытка показать что-то, чтобы показать свою эффективность перед выборочной кампанией. Вот и все. Поўную статыстыку працягласці жыцця Міністэрства аховы здароўя публікавала ў 2019 годзе, да пандэміі ковіду. Паводле тых звестак, сярэдні век беларусаў сапраўды вырас, але ёсць нюанс. У параўнанні з 1995 годам жанчыны пачалі жыць на 3 гады болей. Мужчыны ж усяго на 3 месяцы. Разбежка ў працягласці жыцця складала 14 гадоў. Гэтыя паказнікі не змяніліся і сёння, упэўнены лекар Станіслаў Салавей. От ковид-инфекции умерло больше женщин, чем мужчин, именно с той позиции, что у нас много больше женщин пожилого возраста, и это могло немножко приблизить смертности не за счет того, что мужчины стали жить дольше, а за счет того, что женщины стали жить меньше. Напомню, что ВОЗ примерно говорила, что на 2 года примерно сократилась продолжительность жизни под влиянием COVID-19. Статыстыка, якую хавае дзяржава, агаляе і іншую праблему. Паводле рэформы, якую ў 2017 годзе правяла тая ж Касцевіч, пасля дасягнення пенсійнага веку жанчыны насалоджваюцца плёнам сваёй працы 20 гадоў. Мужчыны ж менш за 1,5 года. Улады абмяркоўвалі зраўноўванне пенсійнага ўзросту, але потым ад гэтай ідэі адмовіліся. Дело в том, что у нас, да и в остальных странах, большая часть избирателей – это женщины. И неважно, по какой исторической случайности или не случайности случилось так, что женщины выходят на пенсию на 5 лет раньше, сейчас отобрать это право было бы крайне непопулярным среди большей части населения. Нават дажыўшы да пенсіі, пайсці на заслужаны адпачынак могуць не ўсе. Паводле Белстату, сярэдняя пенсія ў краіне сёння складае 812 рублёў. Але каб атрымаць гэтыя грошы, патрэбны працоўны стаж. Мужчынам 25 гадоў досведу, жанчынам 20. Время от времени идет дискуссия, может быть, декрет выключить из пенсионного стажа или включить, может быть, там, образование выключить или включить. И в итоге из-за того, что законодательство меняется, то иногда люди попадают вот в такую ловушку, когда им уже достаточно лет, чтобы выйти на пенсию, при этом у них нету вот этого необходимого числа лет наработки. Не хапае стажу, пенсію налічаць толькі паводле ўзросту. 435 рублёў. Гэта значна менш за мінімалку. Пражыць на гэтыя грошы, не працуючы да магілы, амаль немагчыма. Кацярына Гардзеева, Белсат. А цяпер увага, шановныя гледачы. Шуканцы, аферысты выпрацавалі новую схему падману ў Беларусі. Тэлефануюць, называюцца працаўнікамі падаткавай службы ды прапануюць набыць коды папярэдняга запісу, каб атрымаць электронны подпіс. У Міністэрстве падаткавых збораў папярэджваюць, работнікі ведомства з такімі прапановамі не тэлефануюць. Запіс на электронныя лічбавы подпіс бясплатны і робіцца толькі праз афіцыйны сайт або кантакт-цэнтр. У ведомстве заклікалі быць асцярожнымі і не паведамляць сваіх асабістых звестак незнаёмым асобам. Электронна-лічбавы подпіс – гэта электронны аналаг уласнага подпісу, які выкарыстоўваецца для пацверджання сапраўднасці дакументаў і юрыдычных дзеянняў у інтэрнэце. Гэты подпіс забяспечвае абарону інфармацыі і пацвярджае асобу, якая падпісала той ці іншы дакумент. У Канадзе завяршаецца 35-я сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі. Былі шырокія дыскусіі пра жыццё дыяспары, медыі, бізнес, таксама выступы актывістаў. Прысутнічала старшыня рады БНР Івонка Сурвіла. Маліліся ў беларускай царкве святога Кірыла Тураўскага ў Таронта.
Сёння ж беларусы скіраваліся на возера Гурон у Мідлендзе, дзе усталяваны беларускі крыж. На месцы наш журналіст Сергей Пацасонны. 35-я сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі завершаная і завяршаецца яна ў гэтым сімвалічным месцы ў Мідлендзе, дзе пастаўлены над возерам Гурон гэты беларускі крыж, які можна пабачыць за маімі плячыма спадарства. Гэта месца адзінае такое ў Паўночнай Амерыцы і першае, уласна, месца памяці беларускіх ахвяраў камунізму. Таксама сёння на гэтай сустрэчы, якая пачалася з малітвы, узгадвалі пра ахвяраў не толькі камунізму, але і ахвяраў пазнейшых, ахвяраў рэжыму Лукашэнкі, ахвяраў 2020 года, а таксама тых ахвяраў, якія абараняюць Украіну ад вайны з Расіяй. І вось гэты вялікі сцяг, які таксама можна тут пабачыць на гэтай урачыстасці, гэта той самы сцяг, які быў пранесены на цырымоніі пахавання Кастуся Каліноўскага і паўстанцаў у Вільні. А вось гэты ўжо новы сцяг перададзены літаральна учора з Украіны за тое, што беларусы дапамагаюць ваярам ва ўкраіне адстаиваць сваю свабоду і незалежнасць. І гэты крыж таксама сімвал таго, што беларусы гэта незалежна ад канфесіяў, адзін народ. І гэта той лозунг, які, уласна, прагучаў тут, на гэтай сустрэчы 35-й беларусаў Паўночнай Амерыкі. Мы усе беларусы, незалежна на нашыя погляды і перакананні. І ўсе мы служым адзінай беларускай справе. А таксама ніхто за нас, апроч нас, не падумае пра нашу беларускую справу. Што ж, спадарства, завершаная 35-я сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі. Спадзяюся, што да новых сустрэчаў. А тым часам гаворка ідзе пра тое, што нас так шмат у дыяспары, што варта арганізоўваць ужо сустрэчу, якая будзе мець сусветны маштаб. Беларусы сусвету. Вось так прайшла гэтая сустрэча і такія высновы. Сергей Пацасонны, Белсат, Мідленд, Канада. Пайшоў з жыцця легендарны беларускі дужанік Александр Мядзведзь, трохразовы алімпійскі чэмпіён, пакінуў след у гісторыі барацьбы не толькі Беларусі, але і свету. Пра найлепшага ў нашай краіне спартоўца 20-го стагоддзя Андрэй Сульжыц. Сумны дзень для спартовай супольнасці ў Беларусі і за яе межамі. Пайшоў з жыцця найлепшы дужанік вольнага стылю ў гісторыі сусветнага спорту Александр Мядзведзь. Яму было 86 гадоў. За сваю кар'еру Александр Васильевич тройчы перамагаў на алімпійскіх гульнях, 7 разоў рабіўся чэмпіёнам свету, 4 разы трыумфаваў на кантынентальных спаборніцтвах. Гэта адназначна чалавек, які ўваходзіць у пантэён славы сусветнай барацьбы. На жаль, я кажу, што вось ужо новае пакаленне, яны як бы забыліся трошкі на вось герояў беларускага спорту таго пакалення, але вось для пакалення, напрыклад, нашых бацькоў, маіх бацькоў, гэта была зорка вельмі сур'ёзнага маштабу. Это сапраўды была легендарная фігура, і аўтарытэт Александра Мядзведзя, ён быў проста непараўнальны, ён быў бясспрэчны. На Алімпіядзе ў Мюнхене ў 1972 годзе Александр Мядзведзь нёс сцяг СССР на цырымоніі адкрыцця. Праз гады ўжо пад сцягам незалежнай Беларусі на гульнях у Атланце і Афінах ён зноў меў гэты гонар. Стаўленне да найлепшага спартоўца Беларусі 20-го стагоддзя на ягонай радзіме адпаведнае. Робяць турнір яго імені, дварэц барацьбы яго імені. Таму, усе дзеці хацяць быць алімпійскімі чэмпіёнамі, і тым больш шматразовымі алімпійскімі чэмпіёнамі, таму яго імя ёсць такі беларускі брэнд барацьбы.
Маштаб такой фігуры быў добра бачны і палітычным дзеячам. Александр Медведь лічыў сябе савецкім чалавекам ды заўсёды падтрымліваў уладу, якой бы яна ні была. Гэта былі людзі, якія большую частку свайго жыцця яны пражылі ў Савецкім Саюзе. Натуральна, гэта як бы адбівалася на іх светапоглядзе, на яго лініі, як павінна працаваць дзяржава, якая павінна быць ідэалогія. Трэба разумець, што гэта людзі, якія яшчэ атрымалі ад савецкай сістэмы ўсё, яны атрымалі як бы такую путёўку ў жыццё. У канцы 2020-го Медведь увайшоў у лік першых падпісантаў ліста за рэжым Александра Лукашэнкі. Чалавека, якому там больш за 70 гадоў, патрабаваць ад яго нейкай там грамадзянскай мужнасці змяняць усё сваё жыццё, ну таксама гэта, шчыра кажучы, ну я не маю на гэта права. Канешне, на жаль, хацелася бы, каб такія зоркі, легенды, яны разбіраліся так, на чый старане дабро, на чым баку быць. Некалькі гадоў таму пра Медведзя надумалі зняць серыял, аднак у 2022 праект «10 жыццяў Медведзя» спынілі. Імаверна, гэта звязана са здымкаю ў ім актора з Купалаўскага тэатру, які трапіў у гэтак званы чорны спіс. Андрей Сульжыц, Белсат. У Бабруйску мінівэн амаль цалкам праваліўся пад зямлю, каб дастаць яго, спатрэбіўся аўтакран. Калі аўта выцягнулі, рабочыя знайшлі пад асфальтам і пліткай яміну глыбінёю 5 метраў, на дне якой праходзяць камунікацыі. Беларускі інтэрнэт ускалыхнула відэа гэтага звычайнага здарэння, прапаноўваем паглядзець без каментара. На гэтым у нас усе навіны. Дзякую за ўвагу. Заклікаю зазіраць у нашыя сацыяльныя сеткі. Адразу пасля аб'ектыву глядзіце праграму «Белсат Зум», дзе мы паразмаўлялі з Таццянай Шчыцовай пра навукова-тэхнічную рэвалюцыю, якую задумаў ажыццявіць Лукашенка разам са сваімі, як ён сам сёння выказаўся, прыхільнікамі ябацькамі.